Бог так полюбіў свет, што аддаў сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто веруючы яго, не загінуў, але меў вечнае жыццё. Дарагія дыяцэзіяне, дарагія вернікі, дарагія хрысціяне, сардэчна ўсіх віншую са святамі Божага нараджэння і новым 2017 годзе. Свята Божага нараджэння напаўняе радасцю сэрцам кожнага чалавека, хто верыць у Ісуса Хрыста як адзінага збаўца свету. Думкаю, мы пераносімся там, у Бетлеем, дзе адбылася гэтая падзея больш за 2000 гадоў таму. Там, у Бетлеем, маленькай мясціне, у ясельках, за мясцовасцю нарадзіўся наш збаўца. Ён прыйшоў для ўсіх, для багатых і бедных, малых і старых, хворых і здаровых. Ён прыйшоў, і свет змяніўся. Таму падзелена гісторыя на стары запавет да нараджэння Ісуса Хрыста, альбо гаворым старой эры, і пасля нараджэння Ісуса Хрыста новай эры. У чым свет змяніўся? Но стары запавет, які быў абапіраўся на законе, на праве, быў заменены новым запаветам, які абапіраецца на любоў. Ісус Хрыстус прыйшоў, прынёс новыя адносіны паміж людзьмі, якія характарызуюцца любоўю, павагай, добразычлівасцю да кожнага чалавека, бо кожны чалавек носіць у сабе вобраз Божы і з'яўляецца нашым братам. Ісус Хрыстус, як наш брат, прыйшоў у гэты свет. Божае нараджэнне – гэта свята сямейнае. Пры стале з дзяцінства помнім, сабіраемся пры вігілійным стале, святочным, праўдыпосным. Ломімся аплаткай знак Божага нараджэння. Складаем сабе узаемныя пажаданні на Новы год. Тое, што добрае, шляхетнае, важнае для другога чалавека, блізкага нам, які садзіцца пры гэтым святочным столе, мы перадаём нашыя пачуцці. Бо Ісус прыйшоў як брат у гэтую супольнасць. Таму няхай свята Божага нараджэння яшчэ больш у нас узбудзяць пачуццё братэрства і адказнасці за другога чалавека. Няхай згіне насілле у свеце, няхай перастануць людзі адзін да аднаго варожа адносіцца, бо Хрыстус нарадзіўся. Браты і сёстры ў Ісусе Хрысце, свята Божае нараджэння прыпамінае нам тую ноч, незвычайную ноч, якую асвятліла бетлеемская зорка. І традыцыйна перад Божым нараджэннем скаўты, гэта моладзь, якая хоча прытрымлівацца хрысціянскай маральнасці, у Бетлеем, мясцовасці, дзе нарадзіўся Ісус, запальвае свет і бетлеемскі агонь, развозіць па ўсіх святынях, па ўсім свеце хрысціянскіх святынях. Таксама бетлеемскі агонь завітае і ў нашую катедру. Няхай ён будзе нам знакам таго, што Ісуса мы ў гэтым годзе прымаем у свае сэрцы. Дарагія, святочныя пажаданні на Божае нараджэнне і на новы 2016 год я кірую для ўсіх вернікаў, каталікоў нашага Палесся, не толькі, але таксама ўсёй нашай Беларусі. Так, няхай Ісус благаславіць вам у вашых штодзённых занятках, благаславіць вашым сем'ям, благаславіць вам у вашай працы, каб не было крызісных сітуацый, але калі яны і з'явіцца, мы маглі іх па-хрысціянску перажыць і
підтримати того, хто знайшовся у тяжкій ситуації, як тоді свята сім'я Марія і Йозеф, шукаючи ночлегу, могли знайти тільки притулок у Бетлеємській гроті. Я так само віншую християн, усіх, хто святкує Боже народження по григоріанському чи юліанському календару, католіків латинського, візантійського обраду, але так само наших братів православних і протестантів, які незадовго по юліанському календару будуть святкувати. Нехай Боже дитя одорить вас шматлікими ласками, а нехай новий 2017 год, який покуль що перед нами невідомий, буде освітлений світлом Бетлеємської зорки, а християнські звичаї нехай будуть практиковані у наших сім'ях і у нашому громадстві. Щасливого Божого народження і Нового року!